Месяц таму, 10 траўня, беларуская літаратура зрабілася багацейшая на одну выдатную, цікавую кнігу. Яе назва «Капітан лятучая рыба», яе аўтар Альгерд Бахарэвіч. Кніга вызначаецца самім аўтарам як прыгодніцкая, як падлеткавая, разам з тым прадугледжаны ўзрост чытачоў ад 14 до 140 гадоў. І напраўду кніга будзе цікавая усім, бо з аднаго боку яна трымае у напружанне, яна прываблівае самых наіўных чытачоў, а з іншага боку мае свае падводныя камяні і прасякнутая зусім не дзіцячай праблематыкай. Кніга, як усякая добрая літаратура, з аднаго боку пераносіць у ідэальны свет пісьменніцкай фантазіі, а з другога боку адказвае нам на сённяшнія балючыя пытанні. Як даваць рады з сітуацыяй, у якой мы апынуліся, што рабіць вось з гэтым усім? Пісьменнік стварае гісторыю, якая, як на мяне, мае тэрапеўтычную каштоўнасць. Дае рэцэпты, паказвае выйсце, аказвае хуткую псіхалагічную дапамогу тым, хто згодны яе прыняць. Прывітанне, сябры, з вами Андрэй Хаданович, і сёння мы пагружаемся ў прыгоды і авантуры, адпраўляемся ў падарожжа па самых розных далёкіх і блізкіх, больш і менш экзатычных краінах, перажываем гісторыю, якая з аднаго боку адбываецца далёка ад Беларусі, а з другога боку пра Беларусь, пра беларусаў, пра нас з вами. Наперад! Бахарэвіцкі «Капітан лятучая рыба» вельмі добрае падлеткавае чтво. Кніга выйшла ў Варшаве ў выдавецтве Андрэя Янушкевіча. Аўтар за месяц існавання кнігі паспеў трыумфальна з'ездзіць у міжнародны тур па 5 гарадах і 5 краінах у таварыстве выдаўца, свайго рэдактара Сергея Шупы, жонкі і паплечніцы паэткі Юліі Тимофеевай. Да аўтара шыхтаваліся вялікія чэргі па аўтограф, збіраліся набітыя залі, і сёння на момант нашай размовы падазраю, што некаторыя, а можа быць шмат хто з вас гэтую кнігу ўжо чыталі. Але значна больш з вас яе яшчэ не чытала. Таму я буду спрабаваць не даваць спойлераў, але разам з тым закранаць моманты, якія, можа быць, вас ужо зачапілі за жывое. Вось як Альгерд апавядае гісторыю паўставання твору. Упершыню я падумаў, што файна было б сесці і напісаць менавіта прыгодніцкі раман шмат гадоў таму, калі перачытваў Янку Маўра падчас працы над гамбургскім рахунку. А пачаў працаваць над капітанам адным дажджлівым шэрым надвячоркам у мінулым лістападзе. Сядзеў у садзе самотны, сумны, курыў адцырэлую цыгарету і думаў пра ўсялякае дурное. І раптам на паркавай сцежцы, проста за мокрым бамбукавым кустом, мне прымроіліся яны. Ф, В і П. Альгерд Бахарэвіч называе 3 найбольш незвычайных герояў персанажаў сваёй кнігі ініцыяламі. Ужо з вокладкі героі глядзяць на нас побач з галоўным персанажам, з гераіню Алесей. Алеся Жалейка, напрыканцы кнігі ў дадатак да імя з'яўляецца яе прозвішча, а разам з ёй бліскуча ілюстраваная нашым культавым музыкам Лявонам Вольскім Файка, Палітон і Валіска. Так, гэта самастойныя героі, яны думаюць, яны гавораць, яны здольныя дзейнічаць. 15-гадовая беларуска Алеся жыве ў далёкім Гамбургу, як шмат хто з нас сёння раскіданы па далёкіх гарадах. Алеся жыве без бацькоў, за сям'ёй свайго дзядзькі і цёткі, бо бацькі мелі неасцярожнасць на кароткі час па справах вярнуцца ў Беларусь і былі арыштаваныя проста ў
аэрапорце. Так у свет чыстай фантазіі ўрываюцца нашы сумныя сучасныя палітычныя рэаліі. Але істотна, што кніга не пра сумнае. Аўтар стварае яскравы, прыгодніцкі свет, гераіню зацягваюць галавакружныя прыгоды, неймавернае спатканне з Файкаю, Палітонам і Валіскаю робіцца пачаткам далёкага экзатычнага падарожжа. Зноў працытую праграмны допіс аўтара пра свой твор. «Капітан лятучая рыба» – кніжка пра вялікае беларускае падарожжа. Пашпарты і гатэлі, цягнікі і самалёты, караблі і межы – вось дэкарацыі для гэтага раману. Прыгоды гераіні пачынаюцца ў еўрапейскім партовым горадзе, а завяршаюцца ў шматкроп'я. А паміж гэтымі пунктамі краіны, якія ёсць і якіх няма, краіны, якіх лепш не было б, і краіны, якія маглі быць шчаслівейшымі, краіны, якія прысніліся, і краіны, якія мы не выбіраем. Так ці інакш, працягваю цытату, гэта чалавечая гісторыя, расказаная чалавекам. Нічога не чалавечага ў ёй няма. Сваю нечалавечую кніжку я даўно напісаў. Можа, напішу яшчэ адну, 3, 5. Альгер дае зразумець, што не меў нейкіх асаблівых надзвычайных пісьменніцкіх амбіцый, што тое, што ён прапаноўвае, цікавы эксперымент, добрая кніга, але, магчыма, не вяршыня ягонай творчасці, калі параўноўваць з сабакамі Еўропы. Але разам з тым кніга здаецца мне вельмі і вельмі непрахадной і ў пэўным сэнсе праграмнай. Праграмнай як мінімум 3 важнымі момантамі, пра якія я вам сёння і распавяду. Па-першае, аўтар выступае як паслядоўны фемініст, няхай гэты фемінізм прадстаўлены ў падлеткавай рэдакцыі. Па-другое, аўтар вядзе нас на літаратурную кухню, паказвае ў літаратурным творы, як ствараюцца літаратурныя творы. І па-трэцяе, паўтаруся, перад намі ў пэўным сэнсе псіхалагічны дапаможнік, як даць сабе рады ў тых нялёгкіх умовах, у якіх мы ўсе апынуліся. Вось жа пра фемінізм. Падкрэсленая ўвага ў кнізе надаецца свету дзяўчыны, яе прыгодам і яе перажыванням. З даўніх часоў так ужо склалася, прыгодніцкая літаратура – гэта пераважна мужчынскае чытво. Прыгожыя мужныя героі і хлопчыкі-чытачы, якія на гэтым растуць, якія за гэтым перажываюць, якія на гэтым выхоўваюцца. Дзяўчатам у такіх гісторыях амаль няма месца, і бліскучыя выключэнні з правіла толькі падкрэсліваюць гэтае правіла. У Бахарэвіча ўжо на другой старонцы тэкста з'яўляецца цікавы неалагізм фемінітыў у вуснах галоўнай гераіні. Вось як Алеся апавядае пра сябе. Але ў тыя далёкія часы я была зусім іншай. Мне б і ў галаву не прыйшло размаўляць з вамі вось так. За пані брата. Ці лепш будзе сказаць за пані сястры. Але я не ведаю, ці гэта правільна. Звярніце ўвагу. За пані сястры. Феміністычнае гучанне ўзмацняецца, калі гераіня агрызаецца на усе праявы кансерватыўна-маскуліннага свету, асабліва трапляючы ў Мерзалішайскую народную рэспубліку. Памятаеце выказванне аўтара пра краіны, якіх лепш не было б. Правобразам служыць, безумоўна, сённяшняя пуцінская Расія ды ўсе гэтыя карыкатурныя ўтварэнні кшталту ЛНРаў і ДНРаў. Гераіня ў нейкі момант трапляе ў палон да персанажа з вымоўным іменем папа Сідар і уступае ў камунікацыю з ягонымі дочкамі Дашай і
Машай. Абедзве маюць свае ўяўленні, як выглядае свет і што можна ў ім мужчынам і жанчынам, хлопчыкам і дзяўчаткам адпаведна. Кім ён працуе? Пытаецца наша гераіня пра папу Сідара. Ты такая дзіўная, сказала Маша. Ёсць жа толькі две працы. Мужчынская і жаночая. Мужчынская – капаць магілы для ворагаў, а жаночая – шыць форму. Ты умееш шыць? Не, сказала я. Мне больш падабаецца капаць магілы. Ты ж дзяўчынка, са страхам прашапталі яны хорам. Табе нельга, толькі шыць. Гэта я ўжо сама як-небудзь вырашу, сказала я. Калі я выберуся адсюль, я крыкну як галодная чайка, так што ў вас вушы закладзе. А потым я паеду далёка адсюль і буду есці булачкі з цынамонам, і піць каву, і швэндацца па вялікіх гарадах, спяваць песню пра стармена і сядзець каля мора з файкай у зубах. А потым я напишу кніжку, а потым я буду раздаваць залатыя манеты усім, у каго ёсць мара, і глядзець на зоры. А шыць форму – гэта не для мяне. Яны параскрывалі раты. Ты ненармальная. Зразумела, з такімі Дашамі і Машамі, якія жуюць жуйку ці смокчуць ледзянец, а потым даюць дажываць ці дасмактаць сваёй сяброўцы, якія прывыклі да фізічнай і духоўнай неволі ва ўсім. З імі нашай гераіні не па дарозе. Зразумела, што яна шчасліва выратоўваецца з такога палону. Другое, пра што я хацеў вам распавесці. Літаратура, цэнтрычнасць і інтэртэкстуальнасць твору. Перад намі прыгодніцкі раман пра тое, як ствараюцца прыгодніцкія раманы. Наогул пра тое, як пішацца тэкст. Перад намі свайго роду дэкларацыя правоў пісьменніка і чытача. Альбо пісьменніцы і чытачкі. Прыгоды, якія малююць аўтар, толькі частка вялікай культуры, частка вялікага тэксту, частка вялікай літаратуры, да якой ён долучае нас, сваіх чытачоў. Сігналы пра гэта пачынаюцца ўжо з вокладкі. Калі спераду вокладкі мы чытаем «Капітан», а ззаду вокладкі чытаем 15-гадовая беларуска, сам сабою у галаве складаецца пазл. Ага, адсылка да Жюля Верна. Жюля Верна згадваюць першыя рэцэнзенты, згадваюць дзяцей капітана Гранта, але ў мяне ў галаве паўстае найперш 15-гадовы капітан. Жульвернаўскі матыў, але безумоўна з папраўкай на беларускасць і на дзявочасць. Цікава, што вельмі важны сюжэтаўтваральны ход цалкам запазычваецца ў кнізе менавіта з 15-гадовых капітана. Не буду казаць, як ён выглядае ў Бахарэвіча, а ў Жюль Верна наступным чынам. Памятаеце, як маленькі Дік Сэнд мусіць зрабіцца капітанам і амаль без дарослых весці свой карабель, весці ў паўднёвую Амерыку, але умешваецца падступны Негора, які робіць так, што стрэлка компасу адхіляецца ад сваёй траекторыі і карабель замест паўднёвай Амерыкі трапляе ў Афрыку, у краіну рабоў і гандлёўцаў рабамі. Штось падобнае мы маем тут, толькі аналагам жульвернаўскай Афрыкі апынаецца згаданая Мерзалішайская народная рэспубліка, дзе жывыя людзі таксама робяцца разменнай манетаю, таварам, які можна прадаваць і купляць. Гэта яшчэ не згадваючы пра суседнюю смердазагнойную дэмакратычную рэспубліку. Другая выразная культурная адсылка. Шаноўныя сябры, сама назва «Капітан – летучая рыба». Гэты прыдатак «летучая рыба» не пра што вам не нагадвае. У мяне на ўскрайку памяці адразу ўсплывае
Піпі доўгая панчоха. Так, у Астрид Лінгрен гэта прозвішча і напісанае ў адно слова, у Альгерда Бахарэвіча тытул, які заслугоўвае гераіня, пісаны ў два, але сінтаксічная канструкцыя спрацоўвае. Астрид Лінгрен – великая пісьменніца, великая кніга, кніга пра свабоду і правы дзіцяці, кніга таксама ў пэўным сэнсе феміністычная і таксама тэрапеўтычная, забегаем крышачку наперад, напісаная ў вельмі непростыя часы падчас Другой сусветнай вайны. Згадваем, як гераіня мімаходам перамагае, адольвае Адольфа, цыркавога сілача, але кожны чытач разумее, які цыркач і сілач маецца на ўвазе. Калі мы паглядзім не толькі на вокладку, але і на назву, на падзагаловак «Авантуры майго жыцця», то уважлівага абазнанага беларускага чытача гэта адашле да прыўкраснай асобы Саламеі Русецкай-Пільштыновай, доктаркі, падарожніцы, авантурніцы, мемуарысткі, пісьменніцы, якая апісала для нас сваё жыццё, а Мікола Хаўстовіч гэта цудоўна па-беларуску перастварыў. Як і ў Альгерда маем вялікую траекторыю падарожжаў: Аўстра, Венгрія, Турция, Стамбул, імперская Россия, гераіню кідае направо і налево, гераіня выходзіць замуж за доктара, засвойвае ягоную спецыяльнасць, працягвае ягоную справу, калі ён памірае. Жанчына-доктар у 18 стагоддзі гэта ого-го, зусім не тыпова. Вось жа, паралельна з маляўнічымі, напружанымі, драматычнымі прыгодамі гераіні і іншых персанажаў аўтар далікатна апавядае нам гісторыю дачыненняў класікаў і сучаснікаў, папярэднікаў і паслядоўнікаў. Літаратура пачынаецца не з нас і скончыцца не намі. Мы вельмі важнае звено ў гэтым працэсе і вельмі цікавы сам момант далучэння да гэтага працэсу. Далучэнне як да авантуры, далучэнне як да прыўкраснай прыгоды. У гэтым сэнсе сустрэча нашай Алесі з палітонам, валізкай і файкай, якія належалі іншаму гаспадару, што сыходзіць, сышоў. Мінц як метафора аўтара, які памірае. Згадаем Ралана Барта, а літаратурныя творы, а героі застаюцца. Згадаем Луіджі Піранделла і знакамітую п'есу «6 персонажаў у пошуках аўтара». Адушэўлённыя рэчы, з якімі уступае ў Хаўрус Алеся, чужыя і адначасова ў нечым ужо ейныя. Палітон, які, здавалася б, мусіў быць ёй завялікі, выяўляецца ёй у пору. Гераіня прымае выклік, далучаецца да гульні, да выканання амаль невыканальнай місіі. Вось ён, творчы партрэт папярэдніка і першага гаспадара. Чым не скончаны вобраз аўтара. «Кім ты працуеш?» – спытаў я. «Я?» – перапытаў ён, і я зразумеў, што гэта самае нецікавае пытанне з усіх, якія я мог задаць. О, у мяне шмат працы. Часам я працую шукальнікам, шукаю розныя штукі на блышыных рынках, такія, у якіх няма ніякага сэнсу. А ў іншыя дні я працую успамінальнікам, успамінаю тое, што пачынае забывацца, бо ад яго няма ніякай карысці. Яшчэ бывае, што я наймаю самога сябе ў якасці шпацыравальніка. Іду куды-небудзь, куды няма ніякага сэнсу ісці, туды, дзе мяне ніхто не чакае і дзе няма нічога цікавага. Але на дадзены момант я працую над адным вершам, які я нікому не пакажу і нідзе не збіраюся публікаваць. «І пра што ж будзе гэты верш?» – запытаўся я тады ў Мінца.
Ні пра што, сказаў ён. Пра мой палітон, пра маю валізку, якую я заўсёды цягаю за сабой, бо складваю туды тое, што знайшоў, і тое, што забыў, і пра маю файку, без якой я жыць не магу. Ці не само напісанне удалага верша выклікае да жыцця гэтых трох герояў ужо ў разумным, адушеўлённым, гаваркім абліччы. Мабыць, так і ёсць, бо напрыканцы кнігі іншая яго гераіня, багата дазнаная паўднёвая каралева, сказала, што вучыла аўтара менавіта такім рэчам. О, я навучыла яго толькі аднаму. Калі ты правільна паставіш словы, яны здольныя на сапраўдныя цуды. Чым не праграма самога аўтара кнігі Альгерда Бахарэвіча. І нарэшце, магчыма, найважнейшае ў кнізе тэрапеўтычнае вымярэнне. Усім нам у сённяшніх умовах складана, а дзецям, падлеткам, мабыць, найскладаней. Яны самыя неабароненыя, самыя крохкія, а разам з тым на кон пастаўлена іх будучыня. Як знайсці матывацыю, каб жыць далей, дабівацца свайго, перамагаць, атрымліваць задавальненне ад свету, спазнаючы яго? Псіхалагічны рэцэпт ляжыць на паверхні. Калі табе цяжка, знайдзі таго, каму яшчэ цяжэй, яшчэ складаней. Адгукніся на ягоную просьбу пра дапамогу, дапамажы, і незаўважна табе будзе рабіцца лягчэй і лягчэй. Так на працягу раману адбываецца з нашай галоўнай гераіні. Першы лепшы прыклад, здаецца, выпадковы эпізод, але ён таксама важны для зразумення гэтага механізму. Капрызны, разбэшчаны прынц адной з маленькіх экзатычных краінаў, які мне чамусьці нагадаў кнігу з далёкіх савецкіх часоў, кнігу Льва Кассіля «Будьце гатовыя, вашая высокасць». Ці не натхняла яна і Альгерда Бахарэвіча разам з сусветнай дзіцячай і падлеткавай класікай. Вось жа экзальтаваны герой, які хоча кінуцца з моста, пакончыць з сабой. Як вы думаеце, чаму? Колькі табе гадоў? 15, адказаў ён з годнасцю. Як і мне, сказала я спакойна. Гэта, вядома, дастатковая прычына, каб кінуцца з моста. Але я б не раіла. Чаму? Спытаў ён маркотна. Бо ты яшчэ не бачыў свету, сказала я. Таму ты не можаш вырашаць, варты ён цябе або не. Я быў у Нью-Йорку, Маскве, Лондоне, Парыжы, ціха сказаў ён, у Кейптауне і Сінгапуры, у Празе і на Тайване. А ты еў засохлыя хачапуры на караблі, за якім гоніцца плывучая міна, спытала я. Адбіваўся ад электроннага клапа шпіёна? Ці, можа, ты крычаў, як галодная чайка, на пляму ад кетчупа, якая ўмела бегаць? Скажы шчыра. Не, прызнаўся ён, такога ў маім жыцці не было. А ты кажаш, уздыхнула я. Вось, бачыш? Не, сказаў ён за магільным голасам, ты не разумееш маёй глыбокай трагедыі. Дык раскажы мне. Я падышла і стала побач. Я бачыла, як дрыжаць ягоныя рукі. Тата не хоча купляць мне залатыя Чэлсі, сказаў ён і заплюшчыў вочы. Што? Спытала я. Паўтары, калі ласка, я не дачула. Тата не хоча купляць іх для мяне, сказаў хлопец. Залатыя Чэлсі, моя мара. То бок гэта пара ботаў? Спытала я. Можна я ўдакладню? Ты хочаш скончыць жыццё самагубствам праз пару залатых ботаў? Зразумела, што нашая гераіня, як больш дарослая і больш душэўна сталая, знаходзіць аргументы, каб уратаваць свайго інфантыльнага раўналетка. Першыя рэцэнзіі, а яны з'яўляюцца на кнігу, падкрэсліваюць гэтую жыццесцвярджальнасць і светласць кнігі. Дамо слова, скажам, нашай Ніве.
Капітан летучая рыба – гэта напраўду новы Бахарэвіч, гарэзлівы і вельмі фрэндлі, нарэшце, да чытача. Але не ўсе звяртаюць увагу, што светлае – гэта адваротны бок цёмнага, што інтрыгоўнае падарожжа магло быць гісторыяй панічных уцёкаў, страхаў, пераследу, адчування загнанай у кут ахвяры. Можна было перадаць гісторыю Алесі ў такім эмацыйным рэгістры, бо напраўду за ёй следуюць па пятах ворагі, за ёй сочаць складаныя рэалістычныя і зусім фантастычныя прыборы і рэчы. Яе выкрадаюць, яе бяруць у палон, яе прадаюць і купляюць, яе спрабуюць знішчыць рознымі спосабамі, спрабуюць утапіць, напрыклад. Але гераіня знаходзіць у сабе сілы даваць рады, выбірацца, выслізваць. Больш за тое, яна не ўцікае, яна сама пераследніца, яна пераследуе мэту. Яна, паўтаруся, здзяйсняе місію, і таму яна у актыўнай пазіцыі. Яна сама робіць выбар і вырашае свой лёс. Зноў прыгадваю паралель з Астрід Лінгрен і Пепі доўгай панчохай, на якім, здавалася б, эмацыйным дне мусіла знаходзіцца гераіня. Гераіня, у якой памерла маці, гераіня, у якой згубіўся і перабывае невядома дзе бацька. Як яна гэта трактуе? Мая мама анёл, а мой тата негрыцянскі кароль. Потым з'явілася паліткарэктная папраўка. Мой тата кароль паўднёвых мораў. Бацькі Алесі, нагадаю, у беларускай турме, але гэта толькі пачатак ейных прыгодаў. Напрыканцы з'яўляецца непэўны, але ж усё-ткі выразны сігнал, што заўтра яны выходзяць на свабоду. А за якое злачынства іх кінулі ў турму? Спытала Валіска. Тваіх бацькоў. Яны забілі кагосьці? Ці абакралі мультымільянера? Выкрадалі непаўналетніх? Прадавалі зброю дыктатарскім рэжымам? Або гандлявалі несвежымі амарамі? Не, сказала я, яны не прадавалі амараў і не кралі дзяцей. Яны проста неправільна думалі. Не так, як трэба там, адкуль я прыехала. Там гэта вялікае злачынства. Неправільна думаць. Вось іх і схапілі. Маму і тату. Палітычна актуальныя фрагменты цытаты раз-пораз будуць з'яўляцца і казытаць нервы сённяшнім чытачам беларусам. Гэтая твая краіна – мель. Мель Вайс-Русленд, якая тырчыць пасярод Еўропы. І ўсе нармальныя краіны стараюцца яе абмінаць. Альбо з'яўляецца ўсім нам знаёмы мем пра сінія пальцы. У размове з каралём адной маленькай экзатычнай краіны, які думае, якую рэлігію прыняць, а пакуль у іх там карга-культ, яны пакланяюцца туфлям Кларка Гейбла. Гераіня гаворыць, што ў Беларусі таксама свайго роду карга-культ. Але ў нас пакланяюцца не туфлям містера Гейбла, а сінім пальцам і вусам аднаго дзеда. Не ведаю, якім мусонам іх да нас занесла, але яны кіруюць нашай краінай ужо шмат гадоў. У кнізе як бы мімаходам, але цалкам трапна дастаецца захаду, які праяўляе сваю адвечную заклапочанасць, але не выходзіць пры гэтым з зоны свайго камфорту, лінівай абыякавасці, альбо думкі пра тое, што нашая краіна – гэта сфера уплываў вядома каго, і умешвацца тут не варта. «Дапамажыце мне», – сказала я па-ангельску. «Мяне захапілі ў палон і хочуць прадаць у рабства. Я ж бачу, вы не адсюль, як і я». «Што
Што ты, замахаў ён рукамі. Я ўсяго толькі журналіст. Я не магу ўмешвацца, інакш мяне пазбавяць акрэдытацыі. А мяне пазбавілі свабоды, усклікнула я з такой злосцю, што я надышоў на крок далей, і прадалі ў рабства. Ай-яй-яй, уздыхнуў ён спагадліва. Гэта жахліва. У гэтым свеце адбываюцца жудасныя рэчы. Я табе вельмі спачуваю. Як жа ты сюды трапіла? І што ў цябе за акцэнт? Я не разумею. Я вам потым раскажу, сказала я, а зараз дапамажыце мне вызваліцца, развяжыце гэтую вяроўку. Не магу, сказаў ён рашуча. Але ў мяне ёсць для цябе добрая парада. Ты мусіш зладзіць мірную дэманстрацыю пратэсту і напісаць петыцыю. Я абавязкова яе падпішу, калі вярнуся дамоў. Толькі дэманстрацыя мае быць мірнай, не забудь. Мне здаецца, ты занадта агрэсіўная. Табе трэба ўзяць сябе ў рукі. Як я магу штосьці ўзяць у рукі, калі яны звязаныя, не вытрымала я? Вы што, ідыёт? Раз-пораз аўтар паказвае зубы, дэманструе іронію, часам на мяжы з чорным гумарам, як у выпадку, калі гераіня чарговы раз трапляе ў пераплёт, яе схапілі і ёй пагражаюць. А калі будзеш строіць тут з сябе, скрывіўся хлопец, нібы ў яго балеў зуб, парэжем на кавалачкі і адашлем тваім бацькам. Такую пасылку у вас не прымуць, сказала я. Зняволеным нельга атрымліваць перадачы з-за мяжы, так што давядзецца прыняць мяне назад. Ну і вершыня хуліганства, псеўдацытаты чагось вельмі вядомага, знанага нам са школы, так што кожны распазнае, але як гэта цытуецца ў кнізе. Але я забыла родную мову. Гэта кепска, сказаў ён. Родную мову трэба ведаць і любіць. Як казаў Канфуцый, не пакідайце ж роднай мовы, каб не ўмёрлі. Ну і апошняе, пра што варта сказаць. Сусвет музыкі прадстаўлены ў кнізе не толькі прыўкрасным беларускім ілюстратарам Лявонам Артуравічам Вольскім, але і культавым Дэвідам Боуі у постаці свайго двайніка, якога завуць Зігі Стардаст. Менавіта ад гэтага імя ў далёкім 72-м Дэвід Боуі агучыў сваю знакамітую песню пра зорнага чалавека Стармена. Песню, якую выбраў у якасці current music сам аўтар. Ён натхняўся ёю, працуючы над кнігай. Песню, якую любіў слухаць папярэдні гаспадар Файкі Валіскі і Палітона Мінц, якую любяць яны самі і на якую па ходзе сюжэту падсаджваюць галоўную гераіню Алесю. Песня «Пасланне з невядомага», песня «Выклік», песня з дэкларацыяй надзеі на лепшае, песня «Прывітанне з космасу», ад маленькага прынца Экзюпері, ад Максіма Богдановича, які хацеў бы сустрэцца на вуліцу, бо усе мы разам ляцім да зор. Няхай дзеткі адрываюцца, няхай дзеткі забаўляюцца, няхай усе дзеткі танчаць бугі. Чаго і вам шчыра жадаю. Пачытайце класную прыгодніцкую кнігу, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Калі вам 99 ці, магчыма, 140, гэта дазволіць адчуць сябе маладзейшым, адчуць драйв прыгоды, драйв нашых падлеткавых летуценняў з вераю ў лепшае. Памятаема рассыпаныя па кнізе рэцэпты, нагадваю, калі табе кепска, дапамажы іншаму і табе зробіцца лепей. З гісторыі выгнання можа
пачацца гісторыя падарожжа, а з гісторыі часовай страты радзімы яскравая гісторыя адкрыцця усяго свету, дзе, безумоўна, ёсць месца нашай Беларусі, дзе аб'ектыўныя законы гісторыі урэшце-рэшт працуюць на нас, а таму, як абяцана ў сюжэце, выйдуць на свабоду бацькі Алесі, і, безумоўна, раней ці пазней будзе вольную Беларусь. Вось толькі не губляем гэтага нібыта выкрасленага з нашага жыцця часу сёння. Знаходзім мужнасць і духоўныя сілы ставіцца да гэтага не толькі як да выпрабавання, але як да выкліку, авантуры, прыгоды. Чытаем добрыя кнігі, чытаем па-беларуску і жыве Беларусь.